Усіх вітаю у ефірі Радіо Рація. На сувязі са студією політик, екс-політв'язень Павел Северинець. Вітаю вас. Добрый вечер. Рацыя. Спадар Павел, пасля спакойнага аптымістычнага лета, вайна не пачалася, так? Баюся, што нас можа чакаць вельмі гарачая восень. Вось вы заклікаеце людзей, што трэба мабілізоўвацца, гуртаваць намаганні. Людзі ўнутры Беларусі думаюць, што вы там верзяцё, нічога абсалютна няма і не будзе. Што вы ведаеце, пра што не ведаюць іншыя? Насамрэч, галоўны чыннік, які зараз уплывае на становішча ў Беларусі, гэта вайна Расіі ва ўкраіне. І ўжо не толькі ва ўкраіне, але вайна ёсць і ў самой Расіі. Удары наносяцца па расійскіх НПЗ, нема бензіну, па складах Wildberries. Расійская эканоміка пачынае прасядаць, шалёны дэфіцыт 6 трыльёнаў рублёў уже на гэты момант. І Пуцін пасля так званых выбараў збіраецца абвяшчаць мабілізацыю. Усе гэтыя прыгатаванні, яны экспертам даўно вядомыя, а гэта такая гіганцкая хваля, мабілізацыя ў Расіі з мэтай апошні рывок такі зрабіць. Эта хваля, она не проста закране, она ўскалыхне увесь рэгіён, і не толькі Беларусь. І расійская імперія можа гэтым апошнім кідком праламіць сітуацыю, а можа і надламіцца сама. І вось тут з'яўляецца тое самае вакно магчымасцяў для Беларусі. Наступныя 10, 20 альбо 100 гадоў мы можам шкадаваць, што не падрыхтаваліся, не ведалі, але гэтыя прыкметы тэктанічных зрухаў, яны вось ужо цяпер ёсць. Магчыма, месяц-паўтара застаўся да пачатку падзеяў. Дарэчы, міністр замежных справаў Расіі Лаўроў насамрэч армянін па паходжанні, Калантаран, ягонае прозвішча, сказаў, што трэба шукаць больш жорсткія спосабы вайны. Значыцца, больш там украінцаў забіваць. Вы сказалі так вот ускосна, чым могуць гэтыя спосабы увогуле абярнуцца для Беларусі. Як вы думаеце, будуць краіны НАТО атакаваць? Таму што ракетны удар быў нанесены па Польшы, выбары ў Латвіі, а у Беларусі прыгрэлі якраз латвійскага Януковіча, Росцікаў такі. Будуць яны атаку краін НАТО рабіць, як вам здаецца? Думаю, што ў Расіі ў генштабе распрацаваны мноства сцэнароў, сярод якіх і гібридныя атакі, і ядзерныя атакі, і тактычная ядзерная зброя. Выглядае на тое, што расейцы пачнуць з правакацый і гібридных дзеянняў. То бок, одна ракета залетела, две ракеты залетела, пратэсціравалі, як працуе супрацьпаветраная абарона, і раптам бах, залетае 10 ракетаў, напрыклад, альбо дронаў. Як адрэагуе той ці іншы ўрад? Кепска адрэагуе, свой народ просто знясе гэты ўрад. Пачнецца крызіс, калапс, а вот тут уже, як кажуць, можна браць і голымі рукамі. З краінамі Балты могуць зрабіць гэтак. І мне здаецца, што гэта не проста выпадковыя залёты дронаў, гэта такая тонкая тэсціровачка. І тут можна і спрабаваць 5-й артыкул НАТО прамацаць, наколькі будзе гатова НАТО ўпісвацца за умоўную там Нарву, Сувалскі калідор ці штосьці яшчэ. І Расія можа такім чынам паспрабаваць адцягнуць увагу Захада ад Украіны, каб дасягнуць там прарыву фронту. А дзеля гэтага яна можа выкарыстаць яшчэ і тэрыторыю Беларусі. Тут не толькі з рэтрансляторамі і з дронамі, тут яшчэ і сухапутная аперацыя ёсць варыянты, і мы ведаем, што расейцы пра гэта думаюць і што-нішто да гэтага рыхтуюць. Іншымі словамі, закрутка вельмі небяспечная. І тут беларусам нельга чарговы раз апынуцца ахвярамі гісторыі, нам трэба рыхтавацца да найгоршага варыянта. Спадзявацца на лепшае, але рыхтавацца да горшага. Спадар Павел, давайте паглядзім праўдзе ў вочы. Вы гаворыце, што беларусам не трэба рабіцца ахвярамі гісторыі, но глядзіце, якія ганебныя рэчы ў Беларусі адбываюцца. Вы ж ведаеце такога азаронка, так? Сатанёныша. Конечно. Вот выказванні, значыцца, аштрафавалі нейкага кіраўніка РАУС за парушэнне закона аб зваротах грамадзян. Бо па-беларуску быў зварот, дарэчы, ад Ігара Случака. Адказаў па-расейску, нейкі там штраф нібыта этаму начальніку, выказаўся азаронак. Начальнік не ведаў, куды звярнуцца. Азаронак жа не прызнае існаванне незалежнай Беларусі і беларусаў. Так, это ж рускі мір. Значыцца, далей вам раскажу гісторыю. Паспрабавалі набраць беларускамоўны клас у раёне Новая Баравая. Помню, в 20-м годзе, як эта Новая Баравая мітынгавала супраць Лукашэнкі, не змаглі набраць адзін беларускамоўны клас у такім вялікім раёне.
Трэці момант. Ужо русский мір от просто робіць, што хочуць у Беларусі. Ёсць такая кампанія ВДС і такі Александр Артюхович. Это адзін з галоўных кашалькоў рускага міра ў Беларусі. Быў у цені, а вось яго вывелі з цені, і які ён просто што ён вытварае. Значыцца, ёсць такі вось унікальны помнік беларускай дзяржаўнасці Менскае гарадзішча. Это вось за аўтарынкам Малінаўка гарадзішча, месца, дзе паўстаў горад Менск. Стаяць гэтыя валы такія самыя, як стаялі 1000 гадоў таму. Там нядаўна праводзіліся раскопкі пад эгідай Інстытута гісторыі Акадэміі навук, там шмат артэфактаў знайшлі. Значыцца, гэты Артюхович, рускамірац, улез у гэтае Менскае гарадзішча, ужо згаварыўся з кіраўніком музея ў Строшыцах, мне перадаюць такую інфармацыю, падкупіў там гэты Інстытут гісторыі Акадэміі навук і зараз будзе фінансаваць будаўніцтва у гэтым менскім гарадзішчы рускай праваслаўнай цэркві, бо там нейкія гузікі, якія насілі святары, знайшлі, і нейкая вось паходная кадзільня, што от стаяла царква. Ну яны ж пабудуюць там царкву з купаламі вот этими цыбулінамі маскоўскімі, і замест помніка дзяржаўнасці там будзе просто аплот рускага міра. Робяць, што хочуць. А вы ўпэўнены, што ўвогуле беларусы на нешта яшчэ здатныя, і што ўвогуле мы вернемся на тэрыторыю Беларусі, і ўвогуле такая дзяржава будзе існаваць? Давайте шчыра, пры такіх тэндэнцыях. Давайте шчыра, беларускі народ гэта вялікі партызанскі народ з шматсотгадовай гісторыяй гэтай самай партызанкі. І партызанка это пачыналася яшчэ ў 16-17 стагоддзях, калі таксама маскоўскія заваёўнікі займалі ўсю Беларусь. І таксама здавалася, што крывавы потоп, і таксама здавалася, што ўжо нічога не будзе, і страты тады былі большыя, чым нават у першай ці ў другой сусветнай вайне да паловы насельніцтва. Але Беларусь выжыла. Калі Беларусь выжыла ў такіх закалотах, то я думаю, што і старшыню калгаса альбо там звар'яцелага дыктатара Пуціна таксама перажыве. Гаворка тут ідзе пра тое, каб не згубіць шмат часу і каб нашае ці наступнае пакаленне магло сапраўды атрымаць шанец заняць вольны пасад між народамі, як казаў Купала. Што для гэтага трэба рабіць? Па-першае, трэба разумець, што вайна сапраўды бязлітасная. Трэба разумець, што рускі мір і Лукашенко ў нейкім сэнсе робяць тое зло, якое Бог абарочвае на добро. То бок вось гэтая звар'яцелая, атрутная, таксічная рэакцыя на ўсё беларускае, яно выклікае непазбежную рэакцыю ў адказ. Беларусы на генетычным узроўні разумеюць, што іх спрабуюць знішчыць як нацыю. І паглядзіце, во што это выливаецца. Это выливаецца ў Трэц, это выливаецца ў TikTok. Беларусы глядзяць на прыезд людзей там з Москвы ці Петербурга, і гэтыя самыя там расейцы, якія лічаць, што Беларусь это частка Расіі, сустракаюць прыём у штыкі. Які маршрут параіце ў Мінску, і адразу пачынаюць раіць чемодан вакзал Расія. В масавым парадку, там тысячи лайкаў, там просто сотні каментароў, абсалютна ясна, і расейцы ў шоку. Расейцы ў шоку. Гэта праца Лукашэнкі, гэта праца Пуціна, але яны думаюць, што такім гвалтам, выпальваннем напалма можна дасягнуць зачысткі. Не той час, ёсць сацыяльныя сеці, ёсць вольны свет. І хутчэй за ўсё такая навала, яна выклічае рэакцыю ў адказ, але рэакцыя будзе партызанская. Беларусы будуць вычэкваць, капіць энергію, і ў той момант, калі гэта будзе магчыма, яны нанесуць удар. Яны выйдуць, альбо выйдуць на вуліцы, альбо гэта будзе іншая форма супраціву, але ў любым разе яны акажуцца. До 2020 года я асабіста, асабліва калі стаяў адзін у Курапатах супраць Бульбаш-Хола, там просто стаяў адзін са сцягам. Я думаў, што вакол не засталося просто нікога, што нацыя там працуе, жуе, уладковае сваё жыццё, і ёй просто ні Курапаты, ні гісторыя, ні мова не патрэбныя. Літаральна праз 3 месяцы мы ўбачылі велізарную хвалю, сотні тысячаў людзей, а мільёны былі за. І гэта ёсць, это як тарфяны пажар, яно ў беларускім грамадстве існуе. Таму беларусы вельмі рацыянальныя. Яны разумеюць, што нельга лезці зараз там пад танк, нельга лезці пад рэжым, які зносіць галовы, але беларусы цудоўна разумеюць, што рана ці позна наступіць час.
калі акупант будзе слабы і калі партызанскія дзеянні, тут я маю на ўвазе культурніцкія дзеянні, тут я маю на ўвазе і любыя іншыя дзеянні супраціву, могуць даць плён. Вось тады мы самі здзівімся, колькі беларусаў будуць удзельнічаць у гэтай хвалі. Спадар Павел, украинцы пошли на эскалацию. Вот эти удары по Wildberries, ну, разные вот креативные акции, тое, что удары по нафтапераробчых заводах. Все это, конечно, мае плён. Але і Россия пайшла на эскалацию, яны не могуць спрагнуцца, і наша ім конец. І это той момант, калі можна сітуацыю пераламіць на карысць Украіны, а мы бачым паводзіны краін захада, што нават ракет для сістэм Пэтріот, аказваецца, няма, нам самім патрэбна, не дапамагаюць належным чынам. Трамп, які называў сябе такім ужо хрысціянінам, ну не можа ён. Вот, спарынг-партнёр Расія, гэтая любоў, яна невыкараняльная проста. Ну як у этой сітуацыі вы лічыце, што можа Расія надарвацца, як яна можа надарвацца, калі вот па сутнасці за Расею тут і краіны захада выступаюць, што ўжо тут хлусіць? І стейкхолдеры нават у еўразвязе некаторыя мараць там зноўку расійскі газ атрымліваць. І Трамп, і вот Украіна амаль што сам-насам, як это все можа вот надарвацца Расія ў такой сітуацыі? Глядзіце, сітуацыя, калі паглядзець на яе з іншага боку, для Расіі імкліва пагаршаецца. Нават калі браць у фокус беларускую незалежнасць, давайте паглядзім. Еўразвязу выгадная беларуская незалежнасць. Так, канешне, ён падтрымлівае беларускія дэмакратычныя сілы і беларускую незалежнасць. У якасці Злучаным буфернай штатам, зоны. да, Злучаным штатам выгадная, выгадная. Злучаныя штаты таксама настойваюць над тым, і гульня Лукашенка і Трампа, это в тым ліку і пас беларускай незалежнасці. Китаю выгодно, каб Беларусь была незалежнай. У Китая тут база. Беларусь это горловина китайская шаўковая шляху сухапутного коридора. Конечно, выгодно. Украина, ну, конечно, Украине трэба незалежная Беларусь, а не сателлит России, які навісае над Украиной. Усім у рэгіёне, усім моцным гульцам, акрамя России, незалежнасць Беларусі выгодная. І калі Россия пачынае знесільваць 4 моцныя гульцы: Украина, Еўразвяз, Америка и Китай, з'яднаюцца. В геапалітыцы ёсць правіла: дабівай таго, хто аслабеў. Тым больш, калі это твой патэнцыйны вораг. Расія для Китая патэнцыйны вораг, для Еўразвяза, для Америки, ну, для Украины няма чаго і казаць, это прамы вораг. І таму, калі Расія слабее зараз, калі яна слабее, бачна, там не рэгіструюць яблоко, тому што мільёны расейцаў гатовы галасаваць супраць вайны. Все чаты там показваюць, там просто хваля ідзе, як у нас у 2020 годзе пасля пандэміі, супраць вайны. Мы бачым, палаюць заводы, склады, нічога з гэтым Путін не можа зрабіць. Калі мабілізацыя, это перанапруга просто, і так уже змарнелі ад гэтай вайны. Сітуацыя падобная на руска-японскую вайну альбо Першую сусветную вайну. І тут, канешне, Расія атрымае па хрыбце. В якой форме это будзе? Ці удасца яшчэ кінуцца на краіны Балтыі ці Польшы, ці удасца ёй прорвацца дзесьці в Украіне? Гэта пытанне. Але стратэгічна мне здаецца, што ўжо сабраліся моцныя гульцы вакол Расіі і паглядваюць на яе абшары і прасторы. Я думаю, што ўжо зараз вядуцца гаворкі пра тое, дзе будзе чый пратэктарат, дзе будзе кітайская зона ўплыву, дзе будзе зона ўплыву амерыканская, дзе еўрапейская. І ў гэтых раскладах Беларусь непазбежна выйграе. Вось гэты беларускі балкон, як бы, ну, ён геапалітычна ўжо ў фокусе. Усім зразумела, што Беларусь трэба пакідаць за заходняй цывілізацыяй. Іншая справа, што сённяшнія эліты захаду до конца яшчэ не ацэньваюць, наколькі гэта важна і наколькі сур'ёзнае самое становішча. Ёсць людзі, ёсць цэлыя пласты элітаў, якія зразумелі, што трэба прымаць меры, але ёсць інерцыя. А інерцыя была такая: мы нармальна жывем, з Расіяй можна дамовіцца, да гэтага часу, на жаль, участкі элітаў на захадзе гэта ў галаве. Шановні глядачі, закликаем вас подписываться на канал Радыё Рацыя ў YouTube. Тым, для кого гэта бяспечна, як вы думаеце, як павернецца сітуацыя, праз які-небудзь год, пра што мы будзем гаварыць, пра тое, што страцілі Беларусь, ці пра тое, што рабіць? Да нас просіцца Пскоўшчына, Смаленшчына, прымаць іх, не прымаць. Як разгорнуцца падзеі, пішыце, каля ласка, ў каментарах. Спадар Павел, ужо хутка 25 жніўня. 25 жніўня 91 года Верховны Савет БССР, дарэчы, Верховны Савет БССР, это ж камуністы там дамінавалі в этом Верховным Савете,
надаў дэкларацыі аб дзяржаўным суверэнітэце Беларусі статус канстытуцыйнага закону. І все. І незалежнасць ці адносная незалежнасць вот пачала існаваць вот Рэспубліка Беларусь. Вы вызнаеце гэту дату 25 жніўня як дзень незалежнасці? Это выключна значная дата. Канечне, это дзень незалежнасці, і калі браць рэальную палітыку, гэта ёсць сапраўды галоўны дзень незалежнасці для Беларусі. Дзень волі это больш сімвалічна. БНР існавала ну напалову як дзяржаўнае ўтварэнне. У рэальнасці она не была ўкарэненай на тэрыторыі Беларусі, хаця заяўляла, і многія беларусы там прынялі яе ідэалы. А вось што тычыцца незалежнай Беларусі, якая пачалася ў 1991 годзе пасля 25 жніўня, то тут было ўсё. Тут было ўсё. І застаецца многае, што з таго дагэтуль. І мяжа, і валюта, і свая палітыка, і ўнутраная, і замежная, і застаюцца свае грошы, атрыбуты незалежнай дзяржавы. Да гэтага часу нават у тым выглядзе, у якім яны існуюць цяпер, ёсць. І тут выключная роля, канешне, належыць Беларускаму народнаму фронту, Зенону Пазняку, дэпутатам незалежнасці. Бог зноў абярнуў зло на дабро. Камуністы спалохаліся, што Ельцын пачне пераслед пасля ГКЧП камуністаў і вырашылі зачыніцца ў Беларусі. І патрапіліся, як кажуць, у пастку самі. Камуністычная партыя была забароненая, незалежнасць была прынятая, і Беларусь, калі б не Лукашенко, она могла б стаць еўрапейскай дзяржавай. Як вы думаеце, калі мы будзем адзначаць дзень незалежнасці ўжо ў Беларусі? Колькі часу для этого спатрэбіцца? Рэалістычна. Ну, рэалістычна да гэтага нам трэба яшчэ падрыхтавацца. Я ацэньваю гатоўнасць беларускіх элітаў, менавіта беларускіх нацыянальных элітаў, якія за незалежнасць дэмакратыю, прыблізна ў 70-80%. Дыпламатыя у нас гатовая. Святлана Ціхановская, Павел Латушка працуюць класна. Медыя у нас гатовыя, я лічу. Не гатовыя мы ў плане бяспекі. Напалову гатовыя ў плане сацыяльным. І калі дадаць моцную бяспеку, калі кінуцца ў прарыў і падцягнуць сацыяльную сферу, кантакт хаця б з тымі беларусамі, якія выехалі за мяжу, і магчымасць для іх працаваць і захоўваць кваліфікацыю, каб вярнуцца ў Беларусь з перамогай, тады я лічу, што ў нас будзе блізка да 100%, мы можам быць падрыхтаваны. Калі мы будзем гатовыя, Бог нам Беларусь дасць. Колькі трэба на гэта ўсё? Можа быць некалькі месяцаў, можа быць некалькі гадоў. Але я думаю, што час ужо зусім блізка. Вось гісторыя з рэтрансляторамі на беларуска-украінскай мяжы паказвае, што ў любы момант можа распахнуцца в акно магчымасцяў, яно можа вылецець з выбітай шыбай, і нам, беларусам, трэба будзе з тым, з чым мы ёсць, у гэты прарыў кідацца. Як вы лічыце, кіраўнікі гэтых партызанскіх брыгад, якія зараз цішыліся, замаскіраваліся і чакаюць, яны там унутры Беларусі, галоўныя стейкхолдеры, ці па-за межамі Беларусі? Тут цяжка сказаць, таму што партызаны, яны на тое і партызаны, каб шырока не дзяліцца планамі. Я ведаю пра тое, што велізарная колькасць людзей у Беларусі чакае зменаў і гатовая ў іх падключыцца. Многія гатовы падключыцца в самых розных варыянтах. Але ну глядзіце, тут ёсць пытанне рацыянальнасці. Для беларусаў заўсёды вельмі важна, наколькі гэта апраўдана. Просто кідацца на амбразуры беларусы не будуць. Это не той народ. Мы народ, які добра ўсё пралічвае. От будзе пралічаны момант. І ў гэтым моманце мы ўбачым і самі здзівімся, наколькі беларусаў шмат. Ну я магу вам прывесці для прыкладу мяцеж Прыгожин. Мяцеж Прыгожина, ідзе калона на Москву, уже застаецца пару дзён, ну здавалася б, все, альбо грамадзянская вайна ў Расіі, альбо улада ў Расіі ляская. І сотні людзей збіраюцца ў Труймесці польскім, толькі ў адным Труймесці, машыны гатовыя ехаць ужо на мяжу, то бок людзі просто адкуль узяліся, ніхто ж не рыхтаваў, ніхто это не прадугледжваў. Людзі в сацыяльных чатах паміж сабой просто в адзіным парыве, як у 20-м годзе, яны адчуваюць, як просто як пчолы, як рой пчолаў, яны адчуваюць все в адным накірунку, яны цудоўна разумеюць, што трэба рабіць. І гэтым беларусы моцныя. Ключавыя крытычныя моманты, яны здольныя падняцца і гэтую хвалю абярнуць. Таму я думаю, што будуць і тыя людзі, якія за мяжой, будуць і тыя людзі, якія ўнутры Беларусі. Мы адзін народ, і мяжа нас да гэтага часу не падзяліла. Таму што Бог ствараў нацыю адзінай, цэльнай, ніхто нас не падзеліць межамі, як не падзялілі там сотні гадоў да гэтага, дзялілі шмат разоў, вы памятаеце.
і гэта будзе дзейнічаць як адно цела, як адзін народ. Шановні глядачі, ви могли послухати меркаванне Паўла Севярынца, чалавека, якога называюць вось канструктыўным, які за тое, каб розныя палітычныя суб'екты знайшлі згоду паміж сабой. Чакаем вашых каментароў, спадар Павел. Шчыра дзякую вам за ваш аптымізм. Дзякуй за размову.